як бы гуслі загучалі, каб яны былі модныя, ну, напрыканцы 20-го стагоддзя, напрыклад. Послухайце. У шкло ілюмінатора, у шкло ілюмінатора я пазіраю на сваю зямлю. Як по матулі статам я, як по матулі статам я, па ёй сумую і яе люблю. А зоркі хоць і блізкія, а зоркі хоць і блізкія, ад іх не дачакацца цеплыні. Як у часы мглістыя, як у часы мглістыя, мы пра святло зямное бачым сны. И снится нам не корабель крылатый, хоть пошлым космодрому не сунять, а снится